Ціханаўская попрасіла не крыўдзіцца, калі яе муж выступае з нейкімі рэзкімі заявамі. Шмат чаго чалавек прапусціў. Можа, нейкага словамі і пакрыўдзіць, але павінен разумець, ён 5 лет правёў у ізаляцыі. Ён 5 лет не меў магчымасці ні з кім пагаварыць, думкамі падзяліцца. І зараз вось яму гэта патрэбна. Яму патрэбна абдымацца з людзьмі, яму патрэбна адчуць вось настроі, яму патрэбна высказацца ўсё, што ён захоўваўся гэтыя 5 гадоў. І таму я проста ад свайго імя я прашу не крыўдзіцца, калі ён выступае з нейкімі рэзкімі заявамі, бо не ўсёга ён можа адчуць. Гэта ўсё выправіцца, скарэктуецца, я думаю, з часам. Не першы раз чую, што калі людзі выходзяць з турмаў, ім здаецца, што ўсё робіцца не так, што вось я зараз прыйду і зраблю ўсё па-новаму, як трэба, а потым разумеюць рэаліі, і трэба разумець, што не ўсё так лёгка, няма там простых адказаў на нейкія цяжкія пытанні.